Добрый вечер, шановное господарство, у эфиры «Объектив». З вами Ярослав Стешик. Насуперак усім рэпрэсіям і пагрозам на Белсаце, як і штовечар, агляд галоўных навінаў Беларусі. Крымінальная справа за тое, што выйшаў на вуліцу. Адміністрацыя Лукашэнкі рыхтуе змены ў законе. Пока белорусское общество находилось в сонном состоянии, репрессии были точечные. Сегодня же они стали массовыми. Абсурдныя крымінальныя справы і буйныя штрафы. Калі б я не подписывала нічога, а просто пайшла бы ў краму купіць малака сваім дзецям, я могла трапіць у гэты бус, і гэта жах. Лукашенко больш не прэзідэнт, прэзідэнтам будзе Лукашенко. Імгненнае галасаванне спартовых чыноўнікаў. Ягонае знаходжанне на пасадзе кіраўніка алімпійскага камітэта можа паставіць пад небяспеку магчымасць удзелу беларускіх спартоўцаў у алімпіядзе. Каб не дапусціць вясновых пратэстаў, трэба іх крыміналізаваць. Адміністрацыя Александра Лукашэнкі ды і іншыя верныя яму чыноўнікі рыхтуюць змены ў заканадаўстве, каб увесці крымінальную адказнасць за паўторны ўдзел у масавых акцыях. Злачынствам хочуць зрабіць і іншую, звычайную па ўсім свеце дзейнасць грамадзянаў. Ігор Станкевіч. До 3 гадоў турмы за паўторны ўдзел у масавым мерапрыемстве. Праект новага крымінальнага кодексу даслалі ў рэдакцыю Белсату. Яго распрацавала адмысловая група пры адміністрацыі Лукашэнкі. 15 сакавіка дакумент мае патрапіць у палату прадстаўнікоў. Пока белорусское общество находилось в сонном состоянии, репрессии были точечные. Сегодня же они стали массовыми, и это вполне закономерно, и это ожидаемо, и ничего иного, как средство поддержания стабильности, иного средства у государства нет. Поэтому репрессии будут усиливаться. Увядзенне крымінальнай адказнасці за ўдзел у мірных акцыях, экстрэмізм, распаўсюд уладальнікамі інтэрнэт-рэсурсаў, забароненай інфармацыі ды асабістых звестак улады тлумачыць клопатам пра забеспячэнне дадатковай аховы канстытуцыйнага ладу краіны, жыцця і здароўя грамадзянаў. Гэта парушае шэраг падпісаных Беларусю міжнародных дакументаў, падкрэслівае праваабаронца Роман Кисляк. Введение таких норм драконовских в отношении своих граждан безусловно привлечет внимание других участников международного сообщества. Я хочу напомнить, что права человека не является, соблюдение прав человека не является внутренним делом государства. Няўрадавыя арганізацыі Нямецчыны, Нідерландаў і Вялікай Брытаніі ўжо збіраюць звесткі аб злачынствах уладаў Беларусі. Ці паўплывае ўзмацненне рэпрэсіяў на пратэставыя настроі ў грамадстве? Если они так считают, что можно сбить волну тем, что людей бьют, людей садят на невыносимые сроки, дают не штрафы ужасные, это невозможно, потому что то, что есть в душе и в сердцах, никогда телесно, физически не уничтожишь. Я не думаю, что это поможет сбить протестную волну, но это неплохая попытка. Я иду на такие меры, потому что считаю, что уголовная ответственность может как-то повлиять на это. В краткосрочной перспективе это собьет волну, но в долгосрочной все равно рано или поздно все вернется на круги своя. Ганна Красуліна, прэс-сакратар Святланы Ціхановскай, упэўненая, улады не маюць ресурсаў на здушванне пратэстаў. И тогда что они делают? Они используют как ресурс страх. Они пытаются нас запугать. Они пытаются сделать так, чтобы мы испугались сами и перестали выходить на улицы. У них нет ресурса нас разгонять, понимаете? Найбліжэйшым часам штаб Святланы Ціхановскай прэзентуе платформу, дзе кожны беларус здолее абраць найбольш адпаведныя формы барацьбы за свабоду. Ігор Станкевіч, Белсат. Раніцай сілавікі правялі ператрус у рэдактара сайту «Віртуальны Брест». З кватэры Андрэя Кухарчыка забралі сістэмны блок камп'ютара, на якім ён працаваў, і мабільны тэлефон. Міліцыянты шукалі фотаздымкі карагоду. Это дело о хороводе. И, значит, вот в рамках этого дела мне показали постановление о обыске. Они изымают технику для проверки, вероятно, для того, чтобы найти какие-то фото-видеоматериалы. Был проведен опрос меня, и я указал, что я находился там как представитель средства массовой информации. Міліцыянты паведамілі, што далей справаю Андрэя Кухарчыка зоймецца следчы камітэт.
Журналіст зазначыў, што адразу апублікаваў усе здымкі, зробленыя на берасцейскай акцыі 13 верасня. Але следчыя ўсё адно будуць правяраць канфіскаваныя носьбіты інфармацыі. Вераснёўскую мірную акцыю, калі людзі спявалі і вадзілі карагоды, сілавікі разагналі вадамётам. Цяпер паводле крымінальнай карагоднай справы праходзяць каля паўсотні фігурантаў. Іх абвінавачваюць у парушэнні грамадскага парадку. Першых 10 чалавек асудзілі напярэдадні. 3 прысудзілі так званую хатнюю хімію, абмежаванне волі па месцы жыхарства на тэрмін ад года да 1,5. Астатнім абмежаванне волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу да 2 гадоў. Цяпер праходзяць суды над другім дзесяткам удзельнікаў. На сёння беларускія праваабаронцы прызналі палітвязнямі 258 чалавек, але крымінальных справаў, матываваных выключна палітычным пераследам грамадзянаў, у разы больш. Праваабаронцы кажуць пра сітуацыю поўнага прававога дэфолту, калі ў судах працэсы адбываюцца фармальна, а ўсе аргументы ў абарону палітвязняў ігнаруюць. Каця Малей працягне. На 2 гады хіміі або абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу асудзілі ў Менску 36-гадовага Александра Аграйцовіча. Мужчына распавёў пра фальсіфікацыі на парламенцкіх выбарах 2019 года, а суд палічыў, што гэта паклёп на прадстаўнікоў выбарчай камісіі. Некоторым указывал, что ненавидит их и в письменной форме вносил предложения и замечания. Паводле следства, летась у траўні на сваім YouTube-канале «Дневники наблюдателя» Александр апублікаваў непраўдзівыя звесткі пра чальцоў выбарчай камісіі. Інфармацыя, нібыта, зняславіла іхны гонар і годнасць. Я не согласен с принятым решением, я буду его обжаловать. По приговору есть много вопросов. Будем разбираться дальше. Мянчанка Алена выйшла учора з дому літаральна на 10 хвілінаў, каб падпісаць калектыўны зварот да сваёй дэпутаткі Ганны Старавойтавай, а атрымала 870 рублёў штрафу. Са словаў Алены, дэпутатка Каменагорскай акругі дала дабро на збор подпісаў, бо не мае магчымасці прыняць усіх жыхароў мікрараёну. А такім спосабам людзі маглі б данесці пытанні, якія іх хвалююць. Мне страшно жыць у такой краіне, калі нават калі б я не падпісвала нічога, а просто пайшла бы ў краму купіць малака сваім дзецям, я магла трапіць у гэты бус, і гэта жах. У Смаргоні распачалі крымінальную справу паводле артыкулу 339 крымінальнага кодексу за хуліганства. Інцыдэнт адбыўся 18 лютага ў мясцовым судзе. Калі 2 смаргонцаў судзілі за распаўсюджванне ўлётак са звесткамі пра міліцыянтаў, з натоўпу раздаўся вокліч «Жыве Беларусь». Старшыня суда Людмила Пятрова загадала нікога не выпускаць. Хтосьці паспеў выскачыць праз акно, астатніх забрала міліцыя. Цяпер дапытваюць усіх, хто быў тады на працэсе. У тым ліку і былога рэдактара новай газеты «Смаргоні» Рамуальда Улана. И за это вот наказывать просто за то, что компания пошумела чуть-чуть. Вот они ж не били, ничего там не сквернословили. Там слова гимна у нас там четко в припевах есть. «Живей, квитней Беларусь». «Живей Беларусь». Ну, в гимне есть эти слова, а нам что-то вообще вписывают непонятно что. Экс-дырэктару магілёўскага філіялу Белгаспрамбанку Сергею Кармызаву прысудзілі 3 гады калоніі агульнага рэжыму, а таксама штраф 8700 рублёў за перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Нібыта арганізаваў выданне крэдыту на 75 000 рублёў, з чаго планаваў атрымаць грашовую ўзнагароду. Мужчыну затрымалі ў чэрвені мінулага года пасля ператрусаў у Белгаспрамбанку, іншых кампаніях і ў людзей, звязаных з Віктарам Бабарыкам. Кармызаў быў чальцом ініцыятыўнай групы прэтэндэнта на прэзідэнцтва. Каця Малей, Белсад. Сергею Ціхановскаму, зняволенаму ўжо 9 месяцаў, працягнулі тэрмін утрымання пад вартай. Палітвязень застанецца за кратамі, прынамсі, да канца красавіка. Блогера і палітыка затрымалі 29 траўня на перадвыбарчым пікеце ў горадні. Яго абвінавачваюць у падрыхтоўцы да масавых беспарадкаў і распальванні варожасці. Больш за 8 месяцаў застаецца за кратамі і адміністратар тэлеграм-каналу РБ галаўнога мозга Ігор Лосік. Яго абвінавачваюць у падрыхтоўцы да парушэння грамадскага парадку і да ўдзелу ў масавых беспарадках. Як паведаміла жонка Ігора Лосіка, аніякіх следчых дзеянняў у ягонай справе па-ранейшаму не вядзецца. Берасцейскага блогера Сергея Пятрухіна змясцілі ў карцер да 7 красавіка.
7 сакавіка перадачаў для яго не прымаюць. Дмітрыю Лаеўскаму ўдалося наведаць Віктара Бабарыку ў СІЗА КДБ. Адвакат адзначыў, што ні сфабрыкаваныя абвінавачанні, ні арышт сына, ні пагроза канфіскацыі маёмасці, ні 8 месяцаў зняволення нішто не зламала волі чалавека. Ён застаецца свабодным, нават у турме, з ясным розумам і верай у дабро. Судовы працэс у справе Белгазпромбанку ўзновіцца не раней за 9 сакавіка. Тым часам жонка Сергея Ціхановскага, Святлана, рыхтуе візіт у Хельсінкі. З 1 да 4 сакавіка яна сустрэнецца з прэзідэнтам, прэм'ер-міністрам, міністрам замежных справаў ды і іншымі прадстаўнікамі ўраду Фінляндыі. У Хельсінкі Святлана Ціхановская абмяркуе сітуацыю ў Беларусі і спрыянне беларускай грамадзянскай супольнасці з фінскага боку. Удзельніца прэзідэнцкіх выбараў ужо сустракалася ў Вільні з кіраўніком фінскай дыпламатыі Пекам Хаавіста. І тады ўрад у Фінляндыі выказаў беларусам поўную падтрымку ў мірным змаганні за свабоду і дэмакратыю. У Еўразвязе і Паўночнай Амерыцы Святлану Ціхановскую лічаць адзіным абраным лідарам беларускага народу. Пасля выбараў, рэпрэсіяў і вымушанай эміграцыі Ціхановская сустрэлася з прэзідэнтамі і прэм'ер-міністрамі Францыі, Канады, Нямецчыны, Аўстрыі, Польшчы, краінаў Балтыі ды іншых дэмакратычных дзяржаваў. У Нацыянальным алімпійскім камітэце Беларусі новы прэзідэнт, але кіраваць будзе ўсё роўна Лукашенка. Таксама з вусамі, толькі маладзейшы. Пра імгненны транзіт улады ў спартовай арганізацыі распавядзе Алесь Баразенка. Кто за? Александр Лукашенко пакінуў пасаду прэзідэнта. Прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэту. Ён узначальваў аб'яднанне з 1997 года, але на сённяшнім вялікім сходзе новым кіраўніком абралі іншага Лукашенку Віктора. Без всякого тут выкрутас я попрошу вас, если вас это устраивает, передаю вам своего старшего сына. Я обещаю, что воровства, коррупции, нецелевого использования денег не будет. И отношение к спортсменам и тренерам будет самое доброе. Віктор жа Лукашенко займаў пасаду першага віцэ-прэзідэнта Алімпійскага камітэту з красавіка 2019 года. Ён жа памочнік Александра Лукашэнкі ў справе нацыянальнай бяспекі. Што праўда, з гэтай пасады Александр Лукашенко пастанавіў свайго сына звольніць. Ни один мой ребенок президентом в Беларуси не будет после меня. И Виктор, если вы его изберете, не будет государственным служащим. Он сегодня же будет уволен с должности помощника президента по национальной безопасности со всеми вытекающими отсюда последствиями. Сёння ж абралі і новы склад выканкаму Нацыянальнага алімпійскага камітэту, куды, напрыклад, увайшоў меркавана датычны да забойства Рамана Бандарэнкі кіраўнік Федэрацыі хакею Дмітрый Баскаў. На думку экспертаў, ракіроўка ў кіраўніцтве можа быць спробаю Александра Лукашэнкі пазбегнуць далейшых санкцыяў з боку Міжнароднага алімпійскага камітэту. Мне падаецца, што тут ёсць выразнае ўсведамленне таго, што ягонае знаходжанне на пасадзе кіраўніка алімпійскага камітэта можа паставіць пад небяспеку магчымасць удзелу беларускіх спартоўцаў у Алімпіядзе. І існуе разуменне таго, што ўсё ж такі, каб пазбегнуць нейкіх негатыўных сцэнараў, трэба зрабіць нейкія крокі назад. Яшчэ летась у снежні Міжнародны алімпійскі камітэт пастанавіў, што кіраўніцтва НАК не абараняе належным чынам беларускіх спартоўцаў ад палітычнай дыскрымінацыі. У арганізацыі звярнулі асаблівую увагу на шматлікія факты ціску на падпісантаў ліста спартоўцаў супраць гвалту і нават звальнення спартоўцаў. Тады пад санкцыі трапілі і Александр і Віктор Лукашэнкі, якім забаронена прысутнічаць на сёлетняй алімпіядзе ў Токіа, ды іншых мерапрыемствах пад эгідаю МАК. Было заблакавана і ўсялякае фінансаванне Беларускага нацыянальнага алімпійскага камітэту. Неужели Лукашенко считает, что взяв условно сам самоотвод, этого будет достаточно? Нет, абсолютно нет. Все репрессии, давление на спортсменов происходили исключительно людьми, которые и сегодня остались в
скажем так, при должностях. На апошнім паседжанні выканкаму міжнароднага алімпійскага камітэту ягоны кіраўнік Томас Бах заявіў, што ў арганізацыі уважліва сочаць за сітуацыяй з забраннем кіраўніцтва беларускага алімпійскага камітэту, ды плануюць пасля вызначыцца з далейшымі дзеяннямі ў дачыненні беларускай структуры. Магчыма нават, што на Алімпіядзе ў Токіа, якая пройдзе з 23 ліпеня да 8 жніўня гэтага года, беларускія спартоўцы будуць выступаць пад нейтральным сцягам. Алесь Баразенко, Белсат. У Берасці рыхтуюцца разбураць чарговыя гістарычныя дамы ў старым горадзе, бо яны не маюць статусу гісторыка-культурнай каштоўнасці. Замест будынкаў, што перажылі немцаў, паставяць жылыя блокі ды офісы. Берасцейскі гарвыканкам прапаноўваў абмеркаваць праект, але толькі пытанне ўздзеяння на экалагічную сітуацыю і ўсё. Падрабязней Надзея Котова. У гістарычным цэнтры Берасця плануюць знішчыць яшчэ 4 аб'екты. Пад знос пойдуць дамы па адрасе Дзяржынскага 24, савецкіх памежнікаў 8, 17 верасня 3 і клеці ўнутры гэтага кварталу вядомыя сваімі графіці. Я думаю, што гэта працяг той вялікай гісторыі, якую мы назіраем вельмі такую актыўную фазу з 2008 года. То есть уже 12 лет працягваецца неспынны працэс знішчэння гістарычнага цэнтра Берасця. Паводле Ірыны Лаўроўскай, у выніку новага зносу ад гістарычных будынкаў цэнтральнай часткі Берасця пакінуць рогі ды ногі. Мясцовыя ж улады сцвярджаюць, што гэтыя аб'екты не ўяўляюць гісторыка-культурнай каштоўнасці. А што кажуць жыхары Берасця? Если они действительно ветхие, то почему бы нет? Но если какие-то памятники, то все-таки лучше их оставить. Зачем? Надо восстанавливать по-хорошему. Шкада, вельмі шкада, бо хутка ад нашай гістарычнай часткі нічога не застанецца. На месцы знесеных будынкаў маюць паўстаць жылыя дамы з гандлёвымі аб'ектамі ды памяшканнямі грамадскага прызначэння. Будоўлю плануюць распачаць улетку, скончыць праз 2 гады. Фінансуе праект таварыства з абмежаванай адказнасцю спартовы клуб «Аматар». По этим кварталам общественное обсуждение имело место до официального утверждения президентом, указом президента плана детальной планировки центра города, понимаете? То есть это общественное обсуждение, оно длилось, там, я не помню, полгода или год. То есть у всех имелась возможность высказаться, подискутировать. Як кажа Ірына Лаўроўская, улады робяць гэтак дзеля таго, каб стварыць неабходныя ўмовы для інвестара. Цяпер гэта выглядае так. Генеральны план горада, калі ён не адпавядае інтарэсам інвестараў, якія прыязджаюць да горада ці там да якой-то тэрыторыі, і хочуць там штосьці збудаваць, то гэты генеральны план хутенька перапісваецца пад гэтага інвестара. Як лічыць краязнаўца Іван Чайчыц, пры рэканструкцыі ў гістарычнай частцы гораду трэба быць уважлівым да дробязяў. Неповторимая атмосфера Бреста путем того, что убираются одноэтажные, двухэтажные домики в центре, в исторической именно застройке, и превращаются какие-то новые дома, порой они не имеют никакого вкуса, ни цвета, ни запаха, то это наводит на мысль, что город постепенно отмирает изнутри. Сярод апошніх знакавых знішчэнняў у Берасці унікальны асабняк 1937 года на Будзёнага альбо шэраг будынкаў на Савецкай. Надзея Котова, Белсат. Напярэдадні Рада Еўразвязу працягнула санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі да канца лютага наступнага году. Аднак у Брусэлі не выключаюць пашырэнне санкцыяў. Белсат вырашыў апытаць жыхароў бельгійскай сталіцы, як яны, жыхары адной з краінаў Еўразвязу, ставяцца да сітуацыі ў Беларусі. Я думаю, еўрапейскі звяз мог бы зрабіць значна больш, каб паўплываць на кіраўніцтва Беларусі. Але застаецца, на маю думку, пэўная баязлівасць датычна беларускага пытання. Беларусь блізкая майму сэрцу. Я бываў там некалькі разоў. Я люблю вашу прыроду, людзей, а таксама гісторыю Беларусі. І я думаю, тое, што адбылося там за апошнія месяцы, гэта суцэльны жах. Але мне падаецца, што санкцыяў недастаткова. Мяркую, павінна быць зроблена значна больш, бо ўрэшце мы бачым, што сітуацыя ў Беларусі не паляпшаецца. Усё, як і было раней. Таму Еўразвяз мусіць узмацніць ціск на кіраўніка Беларусі. Вельмі цяжка дачакацца ад ЕС нейкіх сур'ёзных крокаў. Нас 27, мы вялікая сям'я. І прыйсці да адзінага рашэння ў любым пытанні няпроста. Таксама цяжка мець справу з Расіяй, у якой у руках рэальная ўлада, бедная Беларусь. Лічу, што тут мала што можна змяніць у такой сітуацыі. Уводзьце новыя санкцыі, не ўводзьце. Кіраўніцтва Беларусі настолькі карумпаванае, дзяржаўная сістэма ў Беларусі настолькі зацвярдзела, што разбіць гэтыя камяні
нам не пад сілу. Мы живем у свабоднай краіне. Але чым мы можам дапамагчы Беларусі? Санкцыі, дыпламатыя, але насамрэч беларускі лёс у руках беларускага народу. Больше информации на нашей сторонце, да и у наших социальных сетках. А я с вами развітваюся, зычу силаў, трываласці и заставаться с Белсатом. До сустрэчы.